Як апошні дыктатар Еўропы ператварыўся ў першага тэрарыста, абмяркуем з Эдвардам Лукасам і Паўлам Усавым. Гэта прасветны белсаць я, Алена Коўшык. Запрашаю і сёння ў выданні. Разбор палёту, а што калі? Альтэрнатыўныя сцэнары канфлікту. Пустое неба над Беларусю ды іншыя праблемы ад нелегітымнага кіраўніка, чым адкажа Еўропа. А таксама Лукашенко ўжо не апошні дыктатар. Як змагацца з дзяржаўным тэрарызмам? Рэжым нелегітымнага Лукашэнкі зруйнаваў графік авіяпералётаў у Еўропе і закрыў магчымасць для беларусаў уцякаць ад пераследу проста са сталіцы. Сам дыктатар нахабна вінаваціць захад у варожасці да распальвання вайны, а нават патрабуе фінансавай кампенсацыі за свае страты. Псіхолагі называюць гэта проста маніпуляцыя. Тым часам паведамленне пра мінаванне самалёта пілоты атрымалі на 24 хвіліны раней, чым ліст ад так званых тэрарыстаў трапіў у скрынку аэрапорту. Разбор палёту, які распаліў міжнародны скандал, а таксама альтэрнатыўныя сцэнары развіцця падзеяў у Юліі Цельпук. Лукашенко ўжо перастаў здзіўляць сваёй жорсткасцю, але раптам напужаў увесь свет. У суправаджэнні знішчальнікамі Х-29 у Менску захапілі грамадзянскі самалёт Афіны-Вільня. Этот инцидент называем государственным терроризмом. Это агрессивный акт Беларуси против наших граждан, не только наших, но и европейских. Бомбу, пра якую паведаміў пілоту беларускі дыспетчар, не знайшлі, але арыштавалі хлопца, якога лічаць адным з падрывальнікаў спакойнага жыцця беларускай улады. Роман Пратасевіч у паслявыбарчы час рэдагаваў тэлеграм-канал «Нехта». Калі ўлады блакавалі інтэрнэт, каб адрэзаць пратэстоўцаў ад інфармацыі, канал быў пляцоўкаю, у тым ліку для каардынацыі. Цяпер Пратасевіч і затрыманая з ім Сафія Сапега за кратамі. Ацэнку акцыі далі таксама міжнародныя арганізацыі, як ААН і НАТО. Гэта раўнасільна дзяржаўнаму захопу. Неабходна тэрмінова правесці міжнароднае расследаванне, а журналіста Романа Пратасевіча і ягоную сяброўку Сафію Сапегу трэба неадкладна вызваліць. Афіцыйны Менск спрабуе зняць з сябе абвінавачанне. Маўляў, са стэнаграмы вынікае, што ніхто не прымушаў пілота сядаць у Менску. Даводзім да вашага ведама, што ў нас ёсць інфармацыя ад спецслужбаў, што на вашым борце ёсць бомба, і яна можа быць актываваная над Вільняй. Зразумела, што сядаць у Вільні пілот не вырашыўся. І паводле пратаколу міжнароднай арганізацыі паветранага руху ІКАО ён выканаў рэкамендацыі таго дыспетчара, які ажыццяўляў кіраванне ў гэтай беларускай прасторы. Што датычыць суправаджэння Боінга ваенным знішчальнікам 6 ракетамі на борце. Есть опасность для самолета и для пассажиров, и для экипажа, для самого рейса, и для самой гражданской авиации в мире, которая сейчас очень насыщена в небе любой страны. Александр Лукашенко кажа сам пра яшчэ адну небяспеку гульні з паведамленнямі аб выбухоўцы ад імя Хамасу. В районе полетов, к вашему сведению, вы это хорошо знаете, расположена белорусская атомная станция. Вблизи ее и произошел разворот этого самолета. А если бы вдруг, нам что, мало Чернобыля? Нам нужен еще один? Да беларускай АЭС у Вастраўцы было каля 110 кіламетраў лёту, далей, чым да Вільні. Пра яшчэ адзін, хоць і малаімаверны сцэнар, кажа Рамуальд Шарамецеў, былы выканаўца абавязкаў міністра абароны Польшчы, краіны НАТО, у якой зарэгістраваны той Боінг Ryanair. Например, что бы стало rzeczywiście, gdyby... Напрыклад, што магло б здарыцца, калі самалёт не прыслухаўся да месенджаў, пераляцеў на тэрыторыю Літвы, а беларускі самалёт адкрыў агонь. Гэта момант, у які можа адбыцца выбух, гэта не жарты. Лукашенко, перадусім Пуцін, які тут галоўны, гуляецца з агнём. На тое, што Расія не засталася ў баку ад беларускага авіяманеўра, наводзяць факты.
З Афінаў вылецелі 126 асобаў, а ў Вільню даляцелі толькі 121. Рамана і ягоную сяброўку Сафію забралі спецслужбы. Куды маглі падзецца яшчэ трое, прозвішчы якіх не публікуюць, першым напісаў тэлеграм-канал «Мая краіна Беларусь». У дзень захопу самалёта РНР у мінскім аэрапорце гатовы да вылету доўга стаяў самалёт, на якім лятаюць персоны, звязаныя з Крамлём. Тарас Козак, Віктор Медведчук, а таксама лукашэнкаўскі алігарх Мікалай Верабей. У Маскву ён адляцеў адразу пасля самолету РНР у Вильню. Есть довольно богатый сосед с востока, который в критической ситуации обязательно протянет Лукашенко руку дружбы, условной дружбы, потому что в интересах Путина вот это самовластие Лукашенко ограничить и подмять его суверенитет под Российскую Федерацию. Это уже интересы Владимира Путина. Першым жестом дапамогі Крамля падчас палітычнага крызісу ў Беларусі быў арышт у Маскве апазіцыянераў Александра Фядуты і Юрыя Зянкова, якіх цяпер абвінавачваюць у змове з мэтай захопу дзяржаўнай улады. Як з апошняга дыктатара Лукашенка стаўся першым тэрарыстам Еўропы, каму гэта выгадна, абмяркуем з Эдвардам Лукасам, вядомым журналістам брытанскім, які дзесяцігоддзямі назірае за ўсходняй Еўропы і старэйшым навуковым супрацоўнікам Цэнтру аналізу еўрапейскай палітыкі. Hello, Mr. Lucas. Hello. Ці вы верите, што захоп самалёта РНР быў асабістым планам Лукашэнкі? Падобна на асабістае рашэнне, бо яно вельмі неабдуманае і дурное. Гэта выглядае як натуральная рэч, калі глядзець на тое, як ён сябе паводзіць. І я магу уявіць, як яго дарацы казалі, гэта вельмі дрэнная ідэя, але начальнік сказаў, што мы павінны гэта зрабіць, таму мы гэта зробім. Але якая была ў гэтым роля Расіі? Таму што мы ведаем, што, напрыклад, у Грэцыі ў нас няма беларускай амбасады, і мы таксама ведаем, што некаторыя людзі, якія выйшлі з самалёту ў Менску, былі грамадзянамі Расіі. Падобна, што расейцы прымалі актыўную ролю ў гэтым здарэнні. Не выключана, што беларускі КДБ мае ў Афінах нейкія актывы, якія ён змог выкарыстаць на кантракце. Але паглядзіце, якая рэакцыя з боку Расіі пайшла ў наступныя дні пасля скрадання самалёту. У мяне складваецца ўражанне, што расейцы зусім не задаволеныя гэтым. Нават Сіманян з Russia Today, рыторыка якой спачатку была моцна антызаходняй, цяпер абураецца дзеяннямі Лукашэнкі, асабліва пасля з'яўлення гратэскных відэа з прызнаннямі. Я думаю, што яму ўдалося пакрыўдзіць нават расейцаў. Але чаму, на вашу думку, адбыўся такі паварот у крамлёўскай прапагандзе? У першыя дні пасля інцыдэнту яны маўчалі. Гэтыя твіты, падобныя да твітаў Сіманян, з'явіліся крыху пазней. Ці азначае гэта, што Крэмль змяніў стратэгію паводзінаў у дачыненні да гэтага здарэння? Я б не сказаў, што яны змянілі стратэгію, але я думаю, што Расія – гэта не Паўночная Карэя. Розныя людзі рэагуюць па-рознаму. У Сіманян моцны антызаходні інстынкт, які праявіўся спачатку. Але цяпер яны пабачылі, што затрыманы грамадзянін Расіі, і гэта прызнанне, гэта бедныя дзяўчыны Сафіі Сапегі было прымусовым прызнаннем. Калі расейцы глядзяць на гэта, яны бачаць не тое, што Лукашенка супрацьстаіць Захаду. Яны бачаць, што ён жорстка абыходзіцца з грамадзянінам Расіі. Заўтра Лукашенка і Путін павінны сустрэцца ў трэці раз за гэты год. Чаго вы чакаеце ад гэтай сустрэчы? Калі б я ведаў адказ на гэтае пытанне, я бы працаваў у спецслужбах, а не ў тэлебачанні. Думаю, будзе нейкая дыскусія наконт правалу дэмакратычных пратэстаў у Менску і будзе пытанне наконт грошай, паколькі Беларусь залежыць ад пазыкаў і таннага расійскага газу. Але, мяркую, галоўнай тэмай будзе пытанне Пуціна да Лукашэнкі. Ты хоць разумееш, што ты робіш? Як мы гэта вырашым цяпер?
Бо гэта чорная дзірка над Беларусю кепска даб'ецца на справах Расіі. Я думаю, што ён можа запатрабаваць ад Лукашэнкі адпусціць Рамана і ягоную дзяўчыну. Гэта дазволіць яму выглядаць асабліва падчас планаванай сустрэчы з Байденам, дзе ён можа сказаць: «Глядзіце, мой сабака вас укусіў, але я яго прыструніў, і цяпер усё добра». Ці не так? Президент Макрон і канцлер Меркель хочуць, каб Ціхановская удзельнічала ў саміце Вялікай Сямёркі, але гаспадар Вялікай Брытаніі кажа «не». Чаму Лондан не падтрымлівае гэтую ідэю? Я не ведаю, але я думаю, што гэты саміт у першую чаргу працоўная сустрэча. Сам я цалкам падтрымліваю ідэю удзелу ім Ціхановскай, але я думаю, што галоўнай тэмай саміту будзе Кітай. Гэта праблема нумар адзін для Злучаных Штатаў. І менавіта таму за павесткі гэтага спаткання, магчыма, таму яны і не хацелі, каб нешта адцягвала ўвагу ад гэтай тэмы. Які, на вашу думку, найлепшы шлях выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі? Тут шмат элементаў. Першы – ціск, прэсінг на рэжым. Другі – адкрыць Еўропу для Беларусі. Я думаю, мы павінны зрабіць так, каб беларусам было нашмат лягчэй трапіць у Еўропу, каб яны маглі прыязджаць сюды вучыцца, працаваць, каб яны адчувалі, што Еўропа – гэта іх дом. Мы павінны супрацьстаяць гістарычнай ізаляцыянісцкай прапагандзе рэжыму. Але найбольш важна, на мою думку, ціснуць на Расію. Таму што Лукашенко трымаецца выключна дзякуючы падтрымцы Расіі. Я кажу пра гэта больш за 20 гадоў. Калі вы хочаце вызваліць Беларусь, вы павінны вызваліць яе ад Расіі. І галоўнае тут ціснуць на Пуціна і казаць яму, што каб ён не ўспрымаў Беларусь як адну са сваіх марыянетак на кшталт Донбасу ці Прыднестров'я ці Сірыі. Гэта асобная незалежная дзяржава, і яе народ павінен прымаць свае незалежныя рашэнні. Таму рукі прэч ад Беларусі. Вось такі, на мою думку, павінен быць сігнал. Дарога да свабоды Менска пачынаецца ў Маскве, але я думаю, што Захад пакуль не гатовы належным чынам успрыняць гэтую ідэю. So there is no political will to help Belarus to be free from Russia now, do you think so? То бок, на вашу думку, няма цяпер палітычнай волі, каб дапамагчы Беларусі вызваліцца ад Расіі. Ёсць жаданне, каб Беларусь была свабоднай, але няма жадання супрацьстаяць Расіі. І гэта правал Захаду за апошні 20 год. Калі вы хочаце змяніць рэжым у Менску, можна паспрабаваць гэта зрабіць шляхам зверху альбо знізу, але пакуль ёсць падтрымка Масквы, гэта будзе вельмі складана. Расія фінансуе рэжым Лукашэнкі. Яна прадастаўляе тэхналогіі сачэння, сродкі для рэпрэсій, забяспечвае прапагандысцкую падтрымку. І беларускаму народу вельмі цяжка супрацьстаяць гэтаму, асабліва ва ўмовах, калі будзем шчырымі, апазіцыя даволі слабая. Thank you very much, Mr. Lucas, for your time. Thank you for your excellent questions. Bye-bye. Bye-bye. Беларускія дэмакратычныя лідары заявілі пра патрэбу аднаўляць пратэсты і нарошчваць партызанскі рух у адказ на захоп самалёту з Раманам Пратасевічам. Асабісты загад дыктатара судзілі НАТО і Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Вызваленне былога рэдактара тэлеграм-каналу «Нехта», а цяпер рэдактара тэлеграм-каналу «Беларусь галоўнага мозгу» патрабуюць Еўразвяз і ЗША. Брюссель абяцае ў хуткім часе, прынамсі паводле еўрапейскіх бюракратаў, падрыхтаваць сектаральныя санкцыі за паветранае пірацтва. Юлія Лабанова.
Как мы должны... Шукалі бомбу, знайшлі тэрарыста. Гэтак Лукашенко пракаментаваў экстранную пасадку бліз Менску самалёту, што ляцеў у Вільню, і ўласна затрыманне экс-рэдактара Нехты Рамана Пратасевіча. Тлумачэнні з ягоных вуснаў з'явіліся праз 3 дні пасля здарэння. Сигнал о минировании самолета был получен тоже из-за рубежа, из Швейцарии. Причем сообщение поступило в Афины, Вильнюс и Минск одновременно. Іншыя аэрапорты паведамленне, аднак, не пацвердзілі. Раней пасадку самалёта прэс-служба Лукашэнкі тлумачыла нібыта лістом з пагрозай ад палестынскай групоўкі Хамас, аднак і гэтую версію ўласна Хамас зняпраўдзіў. Відавочную ж спланаваную акцыю дзеля затрымання няўгоднага ўладам блогера назвалі дзеянні беларускага боку на захадзе. Літва ж першую прыняла рэзалюцыю, у якой прымусовую пасадку самалёта акрэсліла як акт тэрарызму і заклікала між іншага ўвесці абмежаванне супраць Белавія. Мы лічым, што ў цэлым рэгіёне, не толькі ў Беларусі, але і ў рэгіёне ад Расіі да Азербайджану, амаль што на ўсёй тэрыторыі ўсходняга партнёрства магчымыя тэрарыстычныя атакі. Мы хочам падкрэсліць, што мусіць быць больш увагі ад сябраў ЕЗ, ад Злучаных Штатаў Амерыкі. Саміт Еўразвязу рэкамендаваў прыпыніць авіязлучэнне з Беларусю ды па магчымасці не выкарыстоўваць беларускую паветраную прастору. Ці зацвердзіць рашэнне афіцыйна, вырашаць па выніках галасавання міністраў дзяржаваў Еўразвязу. Аднак ужо цяпер краіны паасобку прыпыняюць рэйсы. Праз дзень пасля саміту ў Брусэлі самалёт, што ляцеў з Менску ў Барселону, развярнулі на падлёце да мяжы з Польшчай. Это не наша ошибка, что режим Лукашенко угрожает не только своим людям, но и окружающему миру. Поэтому эти санкции, наверное, вызовут некоторые, я бы сказал, разговоры на улицах Белоруссии. И я думаю, я только надеюсь, что люди поймут все это правильно так, как это есть. У Беларусі ж, аднак, рашэнне зразумелі далёка не ўсе грамадзяне. Ва ўмовах, калі на наземных памежных пунктах дзейнічаюць жорсткія абмежаванні, паветранае злучэнне з Еўропай заставалася бадай што адзінай свабоднай магчымасцю выязджаць па працы ці на лячэнне, бачыць сваякоў або уцячы ад пераследу. Тыя, хто прыймаюць рашэнне аб пасадкі самалёта Ryanair, яны цудоўна здолеюць вылецець на прыватных самалётах у Расію і не толькі ў Расію. То есть гэта рашэнне, наступствы якога наўпрост б'юць па нам, як жыхарам Беларусі. З інтарэсаў грамадзянаў, аднак перадусім сваіх, заходзілі еўрапейскія краіны, калі забаранялі палёты. Захоп жа самалёту адбыўся напярэдадні саміту Еўразвязу, што дало магчымасць хутка адрэагаваць без звычайнай доўгай працэдуры ўзгаднення. Да таго ж еўрапейскія палітыкі прадэманстравалі, як будуць паводзіць сябе ў выпадку патэнцыйнага паўтарэння інцыдэнту дзе заўгодна. Ryanair – гэта ірландскі перавозчык, гэта еўразвязаўская авіялінія, хаця і лоукостер. І калі б урады не зарэагавалі пэўным чынам, то гэта паставіла б пад пытаннем лёс авіяперавозак у Еўропе. Людзі пачалі б баяцца лётаць авіялініямі. Яны б казалі, якія гарантыі вы даеце мне, што мой самалёт, невядома з якой прычыны, не будзе пасажаны ў наступнай краіне, якая палічыць, што на ім бомба. Яшчэ адной прычынай можна назваць спробу эканамічнага ціску на рэжым праз Белавія, якая ўжо скарачае персанал і будзе вымушаная пераарыентаваць свае рэйсы. Новыя санкцыі паабяцаў Джо Байден. Еўрапейская рада рэкамендавала ўвесці чарговыя 4 і 5 санкцыйныя пакеты. Разгляд пачнецца ў чэрвені. Гэтым разам санкцыі будуць сектаральнымі, закрануць экспартныя кампаніі. Паводле крыніцаў агенцыі Bloomberg, перадусім абмяжуюць пастаўкі беларускалію. Да таго ж будзе весціся праца супраць прадстаўлення праграмаў падтрымкі, крэдытаў, інвестыцыяў. Я только приведу один пример. Вот мы собираем даже подписи в Европарламенте и пишем письмо руководителям большой компании, немецкой компании Siemens, которые имеют некоторые планы по инвестиционным проектам в энергетике Беларуси. Мы думаем, что это несопоставимо с общей политикой Евросоюза по отношению к Беларуси, но и теми преступлениями, которые делаются режимом каждый день. Пакуль канкрэтных ільготаў, праграмаў адаптацыі і дапамогі грамадзянам Беларусі, бяспекі для журналістаў, Еўразвяз не прыняў. Пакуль санкцыі б'юць у тым ліку і па простых людзях. Што праўда, для перасячэння мяжы могуць з'явіцца альтэрнатыўныя варыянты з Літвой, Украінай і Польшчай, адзначыў Пятрас Аўштравічус.
Што ў гэтай, падаецца, безвыходнай сітуацыі можам зрабіць мы, беларусы, і што прапануюць дэмакратычныя сілы на чале са Святланай Ціханаўскай? З намі на сувязі палітолог Павел Усоў. Добрый вечар, Павел. Добрый вечар. Вось літаральна некалькі хвілінаў таму ў гэтай студыі мы размаўлялі з брытанскім аналітыкам Эдвардам Лукасам. І акурат наша размова скончылася ў тым месцы, што ўсё ж такі беларуская апазіцыя слабая. Вось што бы вы маглі адказаць яму на гэта? Ці сапраўды наша апазіцыя слабая? Справа ў тым, што ацэньваць апазіцыю ў такіх катэгорыях слабая ці сільная, улічваючы тую агульную сітуацыю, якая склалася ў Беларусі, недарэчна. Беларуская апазіцыя, альтэрнатыўныя сілы, яны настолькі моцныя у сэнсе ідэалагічным, у сэнсе стварэння альтэрнатыўнага контенту, што змушаюць Лукашенка выкарыстоўваць вайсковыя самалёты дзеля таго, каб затрымаць аднаго з прадстаўнікоў гэтай менавіта альтэрнатыўнай апазіцыі. І якраз такі тыя дзеянні, фактычна тэрарыстычныя на міжнародным узроўні, да якіх прыбегае Лукашенка у тым з мэтай знішчыць альтэрнатыўную апазіцыю, альтэрнатыўны рух, альтэрнатыўныя цэнтры, да якіх ён прыбегае, сведчыць якраз пра тое, што ён, асабіста ён і ягонае атачэнне ўспрымаюць апазіцыйны рух, ўспрымаюць Святлану Ціханаўскую, Паўла Латушка, Степана Пуціла ці Рамана Пратасевіча як сур'ёзную пагрозу. І ў гэтым якраз такі і праяўляецца сіла беларускага альтэрнатыўнага руха. То бок, фактычна сам Лукашенка падкрэслівае, што апазіцыя, альтэрнатыўнае рушанне для яго з'яўляюцца пагрозай. Што тычыцца магчымасці ўплываць на арганізацыю пратэстаў у Беларусі, што тычыцца менавіта матывацыі, якую маюць беларусы для таго, каб змагацца з гэтай сістэмай, то гэта ўжо другое пытанне, бо таксама трэба разумець, што супраць грамадзянаў у краіне сканцэнтраваныя ўсе магчымыя вайсковыя і тэрарыстычныя рэсурсы, узброеныя, якія забіваюць людзей. І ў гэтай сітуацыі альтэрнатыўны рух, ён стаіць перад маральным выбарам. Альбо заклікаць людзей да далейшага адкрытага, адчыненага супраціву і фактычна прызываць да ўзброенага супраціву супраць уладаў і супраць сістэмы. Но альбо нейкім чынам выпрацоўваць іншыя механізмы барацьбы, якія будуць накіраваныя на выкачванне рэсурсаў, на аслабленне, ўнутранае аслабленне гэтай сістэмы, але ў доўгатэрміновай перспектыве. У гэтым пытанні ёсць адзінства сярод прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў, бо ў Вільні адбылася экстранная нарада, на якой удзельнічалі амаль усе прадстаўнікі тых, хто змагаецца супраць рэжыма Лукашэнкі. Так, гэта была і Святлана Ціханаўская, і прадстаўнікі штабу, і Павел Латушка, і НАУ, і прадстаўнікі штабу Цыпкала, таксама некаторых іншых арганізацый. Ты таксама ў прыватнасці быў. Вось ці ёсць адзінства ў гэтым пытанні? Што беларусам рабіць далей? Адзінства ў пытаннях барацьбы з сістэмай і метадах барацьбы яно было заўсёды. Магчыма, былі разыходжанні ў нейкіх тактычных пытаннях, у нейкіх тактычных дзеяннях, але агульны погляд на тое, што адбываецца ў Беларусі, што якая павінна быць рэалізаваная стратэгія з боку Захада ў дачыненні да рэжыму Лукашенка, яна была заўсёды. І на сённяшні момант гэтае адзінства застаецца, прапаноўваюцца розныя тактычныя крокі ў дзеянні супраць сістэмы. Канешне, ёсць абсалютнае аднадушча ў тым, што Захад урэшце павінен паставіць кропку ў пытаннях і перспектывах нейкага кампрамісу з гэтай сістэмай, з уладамі Лукашенка, бо гэтая сістэма, яна, безумоўна, на кампрамісы ніколі не пойдзе. І што еўрапейскі звяз павінен дзейнічаць жорстка, да чаго фактычна прызывалі ўсе яшчэ з падзеяў жнівеньскіх, калі стала ясна, што
толькі са стрэльбай у руках Лукашенко у стане утрымаць сваю ўладу, і мы памятаем усе, што рэакцыя менавіта не грамадства заходняга, а палітыкаў заходніх, яна была даволі пасіўнай. Мякка кажучы, пасіўная, дакладна так. Зараз, канешне, вось сітуацыя з самалётам, яна цалкам змяніла канфігурацыю і падыход заходніх краінаў у дачыненні да гэтай сістэмы. Стала ясна, што гэтая асоба абсалютна неадэкватная, што яна ўжо падчас сваёй прамовы Лукашенко нават страшыў Захад вайной, у якой Беларусь намагаецца нанесці маштабныя страты для Захада, фактычна намекаючы на тое, што ёсць у нас атамная станцыя, якая ўжо становіцца ў пэўным сэнсе зброяй у руках аўтарытарнага лідара. І таму, безумоўна, ёсць адзіны падыход да таго, якія павінны быць дзеянні, я маю на ўвазе альтэрнатыўны рух, апазіцыйны рух, якія павінны быць дзеянні ўнутры Беларусі з боку тых, хто застаўся там і працягвае барацьбу, і, канешне ж, з боку міжнароднай супольнасці. Павел, шмат якія аналітыкі кажуць все ж таки пра тое, што развязанне беларускага палітычнага крызісу яно ідзе праз супрацу з Крамлём, з Масквой, а хто, як не Злучаныя Штаты, могуць націснуць менавіта на Владзіміра Пуціна. І тут ідзе гаворка пра меркаваную сустрэчу лідараў супердзяржаваў. Як вось думаеш, ці сапраўды штосьці можа змяніць гэтая сустрэча Байдена і Пуціна, і ці гэта сапраўдны шанец на тое, каб нешта змянілася ў сітуацыі ў нашай краіне? Мы павінны разумець падыход і ввогуле пазіцыю Расіі ў дачыненні да Лукашенка і да той сістэмы, якая ў Беларусі існуе. Безумоўна, для Пуціна асабіста, для расійскага эстаблішменту Лукашенко стаў неймаверна раздражняльным фактарам. Яны б хацелі ад яго пазбавіцца як мага хутчэй. Праблема ўся ў тым, што Лукашенко з'яўляецца фактарам стабілізацыі аўтарытарнай сістэмы ў Беларусі. А якраз такі ні Пуцін, ні Расія у сэнсе палітычнага класу яны не зацікаўлены ў тым, каб у Беларусі усталяваўся дэмакратычны рэжым, ці адбыліся такія змены ў краіне, якія б маглі прывесці да таго, што ў Беларусі да ўлады прыйшлі б дэмакратычныя сілы, бо гэта б змяніла амаль адразу геапалітычны... То бок што, выйсця няма? Выйсця няма, нам ніхто не дапаможа? Я ввогуле лічу, што аддаваць краіну Беларусь у рукі Расіі, і каб Расія вырашала, альбо Пуцін вырашала пытанне далейшага лёсу нашай краіны, небяспечна. Абсалютна небяспечна. Зразумела, што мы ведаем, што ў Захада няма інструментарыя, ён намагаецца да гэтага працэсу падключыць Расію, але Расія падключыцца да гэтага працэсу выключна на сваіх уласных умовах, пры якіх Беларусь будзе часткай агульнай геапалітычнай прасторы. Выхад ёсць. Гэта агульная нацыянальная мабілізацыя беларускіх грамадзянаў, і толькі так, праз грамадзянскую барацьбу, супраціў, мабілізацыю, нацыянальны страйк, калі усе беларусы, якія хочуць пераменаў, выйдуць на вуліцу і зрынуць гэты рэжым, толькі так можна змяніць сітуацыю. Ці гатовае наша грамадства на гэта? Я думаю, яшчэ не. Окей, за гэтым будзем сачыць. Дзякуй вялікі за размову. Павел Усваў, палітолог, быў з намі на сувязі. Дзякуй. Захоп самалёту рэжымам Лукашэнкі назвалі тэрарыстычным актам у шмат якіх беларускіх і замежных медыяў. Разам з тым Лукашенка кажа пра пагрозу тэрарызму ў дачыненні да сябе. Хто сапраўдны тэрарыст у Беларусі, якім чынам можна змагацца з дзяржаўным тэрарызмам? Адказы шукаў Зміцер Міцкевіч.
Лукашенко спрабаваў апраўдаць захоп самалёту кампаніі Ryanair пагрозай тэракту з боку Хамас. Але вось жа паварот. Самі прадстаўнікі Хамас выдалі афіцыйную заяву, у якой асудзілі дзеянні беларускага дыктатара. Яно і не дзіва, бо цяпер Лукашенко тэрарыст нават паводле міжнароднага права. Калі ідзе гаворка аб дзеяннях, якія пагражаюць грамадскай авіяцыі, гэта ўрэгулявана канвенцыямі ААН. І тут няма ніякага сумневу, што такія дзеянні маюць тэрарыстычны характар. Прымус пасажырскага самалёту сесці пад фальшывай нагодай знаходжання там бомбы, выкарыстанне ваеннага самалёту для ціску на экіпаж грамадскага самалёту, факт чаго пацвярджае сам Лукашенко, а таксама наяўнасць на борце самалёту некалькіх асобаў, тэрарыстаў, дзеянні якіх былі накіраваныя на прымус самалёту да пасадкі. Справы для рэжыму Лукашэнкі ускладняе яшчэ і той факт, што самалёт кампаніі Ryanair, хоць і пралятаў над тэрыторыяй Беларусі, фармальна быў не ў нашай краіне. Дэфініцыя дзяржаўны тэрарызм выкарыстоўваецца ў дачыненні да асобаў альбо групаў на сваёй тэрыторыі. У выпадку той сітуацыі, якая адбылася ў нядзелю з самалётам Ryanair, зарэгістраваным у Польшчы, той тэрыторыі была тэрыторыя Польшчы. То бок, паводле права, самалёт знаходзіўся на тэрыторыі Польшчы. Адпаведна, гэты выпадак без сумневаў падпадае пад дэфініцыю дзяржаўны тэрарызм, калі па загадзе дзяржаўнага апарату адбыўся захоп самалёту, а таксама падавалася фальшывая інфармацыя, што прывяло да пачуцця небяспекі і пагрозы сярод пасажыраў. На дадзены момант справай займаюцца ўжо ў Літве і Латвіі, а ў Польшчы разбіральніцтва будзе весціся паводле некалькіх артыкулаў крымінальнага кодексу, у тым ліку і артыкула 115, частка 20 терроризм. Европейский Союз, в частности, отреагировал не только на захват Протасевича и Сапеги, но и на угрозу жизни более чем 100 людям, которые находились на борту самолета. То есть это такой своеобразный вывод в европейской политике по сравнению с тем, что было с MH17 в июле 2014 года. Што датычыць далейшых наступстваў для рэжыму Лукашэнкі, цяпер шмат будзе залежаць ад рэакцыі Злучаных Штатаў, якія выступаюць найбольш паслядоўным і актыўным праціўнікам тэрарызму ў свеце. Да таго ж, ЗША ўсяляк дэманструюць зацікаўленасць беларускім пытаннем. Не трэба забывацца, што ўжо доўгі час Дзяржаўны дэпартамент Злучаных Штатаў мае спіс дзяржаваў, якія фінансуюць і падтрымліваюць міжнародны тэрарызм. І зараз у гэтым спісе знаходзяцца Іран, Паўночная Карэя, Куба і Сірыя. Нядзельны выпадак з самалётам можа таксама далучыць да гэтага спісу і Беларусь, хоць і малаверагодна, што ЗША пойдуць на столькі радыкальныя крокі, аднак варта чакаць астракізму, а таксама санкцыі і фінансавага ціску на рэжым. У той жа момант захоп самалёту – гэта толькі вяршыня айсбергу, апагей тэрарыстычных практыкаў, якімі карыстаецца рэжым. Катаванні ў турмах, правакацыі, тэрор у дачыненні ўсіх праціўнікаў рэжыму. Гэтак на мінулым тыдні мужа сястры журналісткі Белсату Арыны Маліноўскай захапілі ў закладнікі і пагражаюць трымаць у зняволенні да таго часу, пакуль нашая калега не вернецца з-за мяжы ў Беларусь і не з'явіцца ў гэтак званым аддзяленні міліцыі. Захоп блізкіх людзей у мэтах шантажу дзеячоў апазіцыі, каб яны вярнуліся ў краіну, гэта бандыцкая тактыка. Рэжым Лукашэнкі тут нічога новага не прыдумаў. Такія бандыцкія метады выкарыстоўваюцца рознымі таталітарнымі рэжымамі. Гэта адна з іх візітных картак. Такім чынам, варта карыстацца адпаведнымі дэфініцыямі для апісання сітуацыі ў Беларусі. Напрыклад, гэтак званая міліцыя не праваахоўнікі, а ўзброеныя бандфармаванні. Не міністр замежных спраў, а кіраўнік гэтак званага МЗС Лукашэнкі. Не сілавікі, а баевікі. Такі падыход прымяняецца ў дачыненні да ўсіх тэрарыстычных і бандыцкіх фармаванняў, нават калі яны маюць кантроль над пэўнай тэрыторыяй. Сравнение с так называемыми ДНР и ЛНР оно возможно, потому что Россия намеренно лишает, причем чужими руками лишает Беларусь собственной внешнеполитической субъектности и показывает Беларуси то, что она для нее является практически всем. Адпаведна, у Лукашэнкі застаецца ўсё менш і менш магчымасцяў для манеўру. Цяпер уяўны нейтралітэт прадаваць проста няма каму. А памятаеце словазлучэнне «донар стабільнасці», якім вельмі любілі бравіраваць розныя макеі на міжнародных пляцоўках? Казкі так і засталіся казкамі, а Захаду цяпер даводзіцца выпрацоўваць новыя падыходы ў стасунках з чарговай дзяржавай-тэрарыстам, толькі ўжо ў самым цэнтры Еўропы.
Агулам тэрарызм найлепш нівелюецца праз барацьбу з радыкалізацыяй. Аднак барацьбу з радыкалізацыяй у выпадку Беларусі мы не можам выкарыстоўваць. Таму гаворка можа ісці пра максімальнае адрэзванне ад фінансавання, замарожванне рахункаў, уключэнне ў спісы нон-грата палітыкаў, дыпламатаў дзяржавы. І звычайна гэта прыносіць плады, бо нічога не баліць так, як закрыццё гаманцу. Аднак закрыццё фінансавых плыняў рэжыму Лукашэнкі цягне страты літаральна для ўсіх актараў у рэгіёне, бо нават абмінанне паветранай прасторы Беларусі самалётамі можа падвышаць кошты палётаў ледзь не ўдвая. Адпаведна, в існаванні Самалі ў Еўропе не зацікаўлены абсалютна ніхто, акрамя аднаго дыктатара. На гэтым я з вами развітваюся. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Прасвету, каментуйце і дзяліцеся са знаёмымі. Усяго добрага і да сустрэчы.